Як пачаць размаўляць па-беларуску. Сабрала для вас лайфхакі, парады і назіранні, якія дапамагаюць мне і абавязкова дапамогуць і вам. Лайкайце, каментуйце і захоўвайце беларускамоўны кантэнт. Соцсеткі ўбачаць гэта і хуценька перабудуюць вашу стужку. Фармаваць онлайн-асяроддзе нашмат прасцей. Пачынайце з гэтага. Практыкуйце гутарку ў кавярнях і крамах. Я ўжо здымала падборку з беларускамоўнымі кавярнямі, у іх барыста з задавальненнем падкажа вам усё неабходнае і заадно пабалакае з вамі. Прапануйце сябрам усю прагулку размаўляць па-беларуску. Гэта параўнальна з трэніроўкамі ў зале. Спачатку вы выконваеце прасцейшае практыкаванне, а потым ужо развіваеце свае скілы і не заўважыце, як перайшлі на іншы ўзровень. А размаўляць з незнаёмцамі будзе ўжо значна прасцей. Не бойцеся памыляцца, размаўляць на трасянцы і доўга думаць. Вы не ўяўляеце, як я радавалася, калі першы раз пачала думаць на роднай мове. Вядзіце шытак або нататкі на тэлефоне з новымі для вас словамі, каб пераглядаць іх і імкнуцца выкарыстоўваць іх часцей. А каб пашыраць свае веды, глядзіце нашы відэа з перакладамі, я стараюся абіраць туды рэдкія і цікавыя словы. А што дапамагло вам? Дзяліцеся ў каментарах.